Сёння Белстат агучыў папярэднія вынікі перапісу 2019 году. Асноўныя вынікі. Колькасць насельніцтва зменшылася, але тэмп змяншэння запаволіўся. Другое. Беларусь рэкардсмен паводле долі гарадскога насельніцтва. Трэцяе. Беларусь адна з самых сталіцацэнтрычных краінаў рэгіёну. Ну і нарэшце адзін з вынікаў, вельмі цікавая заява кіраўніцы Белстату наконт долі беларускамоўных. Зараз больш падрабязна. Нас 9 мільёнаў 413 тысячаў. У параўнанні з перапісам 2009 году колькасць насельніцтва зменшылася на 1%. Але варта прыгадаць, што з 99 па 2009 год колькасць насельніцтва зменшылася на 5%. Так што нас робіцца ўсё менш і менш, але ўжо гэты працэс стаў больш павольным, толькі на 1%. Другі момант. У гарадах Беларусі жыве 77% насельніцтва Беларусі. Ніводная з краін суседзяў не мае такую высокую долю. Самая высокая доля, наступная пасля Беларусі, это Россия, 74%. Все астатнія, можна сказаць, больш вясковыя краіны. Беларусь, про якую, так сказать, беларускія класікі пісалі, вот, вёска, родная і гэтак далей, Беларусь самая гарадская краіна рэгіёну. Беларусь адна з самых сталіцацэнтрычных краінаў рэгіёну. Не самая. В Рызе жыве прыкладна траціна насельніцтва Латвіі. У Менску жыве 22%. Далей Вільня 20%, таксама даволі блізка. Ну, а астатнія значна менш. І нарэшце, хіба не самая вялікая сенсацыя, это ўсё ж такі заява старшыні Белстату Інны Мядзведзевай, што беларускамоўных паводле перапісу стане значна больш. Ну, варта сказаць, што Белстат это не гідраметэацэнтр. Яму не уласцівыя якія бы то ни было прагнозы. І калі старшыня Белстату ўсё ж такі прагноз робіць, это не прагноз. Это значит, что яна просто ведае, як насамрэч. Это не значит, что ведае па ўсім масіве, магчыма, яны зрабілі нейкія тэставыя замеры, але я думаю, што збольшага яны ўжо ведаюць, што сапраўды вынік менавіта такі. І я звяртаю увагу, значна больш. Яна сказала, увосень даведаемся дакладна, але я думаю, што гэтая заява сама па сабе ўжо важная і цяпер.